Вітаю всіх! Гэта гісторык Андрэй Берастоўскі, і гэта мемарыяльныя могілкі, зніклыя могілкі старажоўскія альбо пераспінскія, якія знаходзяцца на тэрыторыі царквы Марыі Магдаліны, праваслаўнай царквы. Цікавая гісторыя гэтых могілак вось у чым. Заснаваны, ва ўсялякім разе, першыя пахаванні на гэтых могілках адносяцца да 1795 года, першыя, якія былі знойдзены з датай. Акрамя таго, цікавыя, далейшыя даты цікавыя. 1937 год, калі могілкі на некаторы час зачынілі, потым падчас Вялікай Айчыннай вайны іх ізноў пачалі хаваць людзей, і ўжо неўзабаве пасля вайны перасталі. І нарэшце у 1950-х годах могілкі былі поўнасцю ліквідаваны, акрамя вось гэтага невялічкага участка, дзе складзены такі мемарыял у памяць тых людзей, якія тут былі пахаваны на самой тэрыторыі царквы і ў акрузе, дзе тут былі свае забудаванні. Што яшчэ цікава пра гэты мемарыял? Ўжо праца над гэтым мемарыялам, стварэнне спецыяльнага помніка, які тут стаіць у гонар усім, хто тут памёр, было зроблена ў 1993 годзе, а ўжо потым у 2000-х годах быў зроблены гэты мемарыял. Яшчэ што цікава, папярэднія мемарыяльныя могілкі тым ці іншым чынам былі звязаны з вайной. Напрыклад, Вялікай Айчыннай вайной. Гэтыя могілкі ўжо такія, былі заснаваны як праваслаўныя, хутчэй за ўсё падчас Вялікай Айчыннай вайны яны ўжо былі змешанымі. Але так ці інакш, гэта ўжо не выключна вайсковыя могілкі. Нягледзячы на тое, што тут ёсць пахаванні менавіта вайскоўцаў з надпісам рускай мовай дарэвалюцыйнага правапісу. Як мінімум, тут бачым паручык Камінскі, яшчэ хтосьці. Не. Далей ужо астатнія гэта людзі іншых прафесій, наколькі я бачу. І вось таксама, як мы бачым, тут самыя розныя людзі. Цікава яшчэ у тым, што тут таксама пахаваны чалавек у 2012 годзе, як мы бачым, Булгакова Ольга Константинова. Вось такія мемарыяльныя могілкі. Што можна яшчэ да гэтага дадаць? Трэба адзначыць адзін момант. Савецкая ўлада на тэрыторыі Мінска знішчыла не адны гэтыя могілкі, і тых, хто сачыў за маім каналам на YouTube альбо за маёй старонкай блог Андрэя Берастоўскага ў інтэрнэце, маглі заўважаць, што іншыя могілкі былі знішчаны, але пры гэтым перад знішэннем могілак, перад тым, як бульдозерамі знішчыць, усё дазваляюць сваякам, якія могуць вывезці на іншае месца людзей. Некаторых таксама сіламі дзяржавы вывозілі на іншыя могілкі, але большая частка людзей, якія былі пахаваны вось тут, не толькі на гэтым невялічкім участку, дзе хутчэй за ўсё проста звезлі камені, а менавіта вось у акрузе людзі проста вось так і засталіся ў зямлі. Некаторых потым эксгуміравалі падчас забудовы раёна. Відэа знята 28 мая 2018 года гісторыкам Андрэем Берастоўскім. Горад Мінск, тэрыторыя царквы Марыі Магдаліны, старажоўскія альбо пераспінскія зніклыя могілкі. Да сустрэчы!